дзеля таго, каб паказаць, што мы вартыя выбара. Гэта нас не клапоціць. Ну калі не клапоціць, то давайте не абіраць. Давайте нічога не будзем рабіць. Ну будзем самі неяк там шыбуршыць, як кажуць, як атрымаецца, правда? Поддерживают демократические движения, а не поддерживают режим Лукашенко. Под лежачий камень, кажуць, вода не цячэ. Калі ты адчуваеш, што гэта твоя краіна. Нават літоўцы казалі, мы думалі, што у вас уже все знішчана, а вы ёсць як нацыя. Вось для гэтага трэба паказаць, што мы ёсць народ, мы ёсць нацыя і мы існуем. Павел Латушка, кіраўнік кааліцыі каманда Павла Латушкі і рух за свабоду на выбарах у каардынацыйную раду. Першае пытанне. Навошта патрэбна каардынацыйная рада? Каардынацыйная рада – гэта прадстаўнічы орган беларусаў. Упершыню у нас ёсць менавіта такая магчымасць абраць сваіх прадстаўнікоў, якія будуць прадстаўляць нашы інтарэсы, а пазней іх кантраляваць. Кантраляваць кожнага дня, а пазней можна і не пераабраць праз 2 гады, калі будуць выбары. Гэта парламентарызм, гэта інстытут дэмакратыі, які існуе ва ўсіх краінах. Вось і адказ вельмі просты. Мы хочам пабудаваць дэмакратычную краіну, ці мы хочам пабудаваць аўтакратычную краіну. Калі у нас будзе толькі, напрыклад, інстытут выканаўчы, прэзідэнт, кабінет і не будзе прадстаўнічага органа. Ну, я лічу, што гэта было бы неправільна. Другое пытанне. Усё ж такі, канкрэтна, каардынацыйная рада – гэта 80 чалавек, якія будуць займацца праблемамі беларусаў у Беларусі, бо голас беларусаў, які ўнутры інтарэсы нашай краіны, Беларусі, на жаль, мы ўнутры не можам рэалізаваць. Таму мы будзем прадстаўляць, калі будзем абраны, менавіта тут, на замежнай прасторы. Гэта пытанне візу, гэта пытанне пагранічных пераходаў, спрашчэння перасячэння мяжы, гэта адукацыйныя праграмы. Мы таксама павінны займацца праблемай беларускай дыаспоры, якая тут знаходзіцца. Гэта легалізацыя. Для нас важна займацца пытанню беларускай дыаспоры. Гэта легалізацыя, гэта пенсійнае забеспячэнне, гэта вырашэнне тых праблем, якія непакояць беларусаў. Яны пытаюцца, хто нам можа дапамагчы. Так вось для гэтага трэба інстытут, які будзе гэтым займацца. Калі ён не здольны, ён не ў стане, не зробіць, ну, значыць, перабярем іншы. Не будзе гэта, мы будзем распрошаны, мы будзем аднаасобнікамі. І ніхто не будзе займацца не нашым інтарэсам грамадзяніна, а галоўнае нашай дзяржавы. Сёння стаіць пытанне вельмі стратэгічнае. Ці з Беларусі зробіць паўночную Карэю, ці ў нас будзе берлінскі мур паміж Беларусю і Заходам. І вось я не хачу, як Павел Латушка, каб гэта адбылося. Я вельмі хачу, каб Лукашенко быў таксама падцягнуты да адказу за ўсе злачынствы, які ён зрабіў. Вось для чаго мы ідзем у Каардынацыйную раду, вось па што нам патрэбна. Другое пытанне. Чаму будзе добра, калі як мага болей беларусаў уключацца ў гэты працэс і прагаласуюць за тых людзей, которые ідуць у Каардынацыйную раду? Прадстаўнічасць акрэсліваецца колькасцю удзельнікаў, тых, хто прыме ўдзел і прагаласуе за сваіх кандыдатаў на выбарах у Каардынацыйную раду. І колькасць менавіта ўплывае на гэтую прадстаўнічасць. Але у дэмакратычных краінах у большасці няма мінімальнай планкі. Таму не можна сказаць, што калі прагаласуе 1000 чалавек, гэта мала, ці 100 000 гэта многа. Канешне, вельмі важна, каб былі мільёны, але мы жывем у рэальнай сітуацыі, калі супраць нас змагаецца рэжым з аднаго боку, супраць кандыдатаў, супраць выбаршчыкаў, і мы яшчэ адначасова павінны змагацца за галасы гэтых выбаршчыкаў, супраць якіх змагаецца таксама і рэжым. Вось гэта спецыфічнасць гэтай сітуацыі, таму таксама мы рэалісты. Пытанні бяспекі, які ўваходзяць у жыццё. Я веру, што яны будуць выкананы і што платформа Паўла Лібера зможа забяспечыць гэта. Але прадстаўнічасць вельмі патрэбна. Тады наш голас будзе грамчэй. Не проста будзе прыходзіць, прабачце, там Павел Латушка, калі я буду абраны ў Каардынацыйную раду, ці Пётр Петрович, але будзе прыходзіць чалавек, за якога прагаласавалі беларусы, і у яго будзе права сказаць, я прадстаўляю інтарэсы сваіх выбаршчыкаў. Ён можа не будзе права сказаць, я прадстаўляю беларусаў інтарэсы, але сваіх выбаршчыкаў на 100%. І гэта іншая размова. Так працуюць дэмакраты. Я 16 гадоў прапрацаваў дыпламатам, паслом. Я ведаю, як працуюць дэмакраты ў еўрапейскіх краінах. Мы павінны гэта зразумець. Калі мы гэта не зробім, мы можам страціць усё. Зараз вырашаецца лёс нашай дзяржавы. Я прашу яшчэ раз асэнсаваць. Учора агучана шчыт усход. Гэта фактычна збудаванне вельмі жорсткай мяжы паміж Беларусю і Польшай. Тое самае робіць Літва, тое самае робіць Латвія. Ці будуць адкрытыя пагранічныя пераходы, ці могуць нашы блізкія адзін да аднаго паехаць, ці будуць візы выдавацца. Заўтра я іду да дырэктара консульскага дэпартамента пытацца пра візавую палітыку Польшы ў адносінах да беларусаў. Гэта нас не клапоціць? Ну калі не клапоціць, то давайте не абіраць. Давайте нічога не будзем рабіць. Ну будзем самі неяк там шыбуршыць, як кажуць, як атрымаецца, правда? Вось лёгкая чалавечы адказ і выбар.
І останнє питання. Чому ви особисто вирішили створити свій блок і пайсці у Раду? На працягу гэтых гадоў мы сутыкаліся не адной сітуацыі. Калі, напрыклад, мы выступаем за моцныя санкцыі, мы выступаем за адказнасць Лукашэнкі, выдачу ордэра на арышт, а побач з намі альбо паралельна ходзяць прадстаўнікі і кажуць: не трэба санкцыі, трэба дамовіцца з дзедам, не трэба даваць ему ордэр на арышт, таму што ён перакрочыць тады чырвоную лінію. Чырвоная лінія будзе сцёрта, і все, ён будзе развязаны рукі, і ён будзе рабіць все, што захоча. І вось гэта праблема. Таму, калі мы ідзем у Коордынацыйную раду і калі мы перамагаем, а мы робім справу, мы кожнага дня робім справу, гэта і ўжо аддадзены дакументы ў офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда за ваеннае злачынства проці украінскіх дзяцей, гэта злачынства супраць чалавечнасці ў адносінах да беларусаў, гэта 6 ордэраў на арышт, гэта санкцыі, 500 асобаў санкцый. Калі людзі падтрымліваюць нашу дзейнасць менавіта каб павялічыць гэты ціск, то тады наш голас будзе лідыруючым у гэтай сітуацыі. Калі не, зноў будзем змагацца. Хтосьці будзе дамовіцца, прапанаваць з Лукашэнкам, а мы будзем казаць: нельга дамовіцца. І будзем вось так вось на вагах знаходзіцца. Мы за тое, каб сакумуляваць прыхільнікаў менавіта прынцыповай пазіцыі, не ніякім угодам з дзедам. Трэба раздражняць дзеда. Дзеда трэба пасадзіць у турму. Добрый день, руководитель Байпола Александр Азаров, а также руководитель команды «Закон и правопорядок». Для чего потребна Координаційна рада? А Координационный совет – это фактически протопарламент, и мы должны создать за границей, в изгнании, поскольку мы внутри Беларуси этого сделать не можем, все органы власти, которые есть в Беларуси, чтобы заменить их. Это очень больно для Лукашенко. Мы создали президент-элект, есть у нас Светлана Тихановская, у нас объединенный переходный кабинет, это правительство, и вот нам осталось создать третий – это парламент, Координационный совет, который будет площадкой, в том числе переговорной, для многих белорусских организаций. Вы сами видите, что 12 блоков создано, которые представляют фактически 90% белорусского оппозиционного движения. И каждый из этого блока, дай бог, попадет в Координационный совет, и благодаря этому мы можем вырабатывать такие совместные решения. Наступне питання. Чому білорусам потрібно голосувати за тих людей, які йдуть у Раду? Белорусы должны проявить активность, пойти голосовать, чтобы показать режиму Лукашенко, что борьба продолжается, что белорусы поддерживают нас, поддерживают демократические движения, они поддерживают режим Лукашенко. Как раз это голосование и должно показать. Лукашенко сам упоминал как угрозу его режиму проведение этих выборов. И мы знаем, что проводилось совещание с участием Лукашенко по силовыми структурами, где ставилась задача не дать провести этим выборам. То есть, если Лукашенко это угроза, то мы должны эту угрозу осуществить. І ще питання, чому ви вирішили створити свій блок і пойти у Раду? Вообще, наверное, я один из первых, а может и первый, заявил о том, что я создаю блок и иду на выборы в Координационный совет. Предыдущий Координационный совет, конечно, себя скомпрометировал, и белорусы изначально как-то скептически относились к этому, к новым выборам, и ничего не хотели делать. Но я заявил публично, что я планирую участвовать, и после этого по очереди, в принципе, все остальные группы стали заявлять, что они тоже идут. И вы видите, что как много групп образовалось. Дякую велике і поспіху. Вам так само. Дякую. Добрий день. Назовіть себе і який блок ви представляєте? Александр Книрович, представляю блок Прокопьева-Егорова. Дякую. У мене до вас 3 питання. Перше питання. Для чого потрібна Координаційна рада? Координаційна рада повинна говорити голосом тих білорусів, які застаються сьогодні в Білорусі. Сьогодні амаль 9 мільйонів чоловік, які живуть в Білорусі, не мають можливості ні удзельнічаць виборах, ні вилучати своїх представників, ні нічого потребувати від їх. Тому Координаційна рада у сьогоднішньому вигляді у заміжжі повинна бути голосом менавіта гэтых людей. Друге питання. Чому білорусам потрібно голосувати за тих людей, які йдуть у Раду? Нема ніякої потреби. Ніхто нікого не може примусити, коли ти відчуваєш, що це твоя країна. Тобто тоді ти вилучаєш нейкіх своїх політичних представників, даєш їм нагади нейкі і потребуєш їх виконання. Коли ти не відчуваєш себе громадянином, то немає ніякого сенсу голосувати за удільників сьогоднішніх виборів Координаційної ради. І третє питання. Особисто ви, для чого ви йдете у Раду? У білорусів вже було 3
3 спробы атрымаць незалежную сучасную дзяржаву. Это было ў 1918, 91, 2020 годзе. У немцаў атрымалася гэта зрабіць за 5 спроб. Я вельмі хачу, маё вялікае жаданне, каб наступная спроба, 4-я, была паспяховай. І таму я зараз удзельнічаю ў гэтых выбарах. Вялікі дзякуй і поспехаў. Дзякуй. Сержу Кідишка, блок «Воля». У мяне да вас 3 пытанні. Першае пытанне. Чаму патрэбна каардынацыйная рада? Ну, гэта, магчыма, на дадзены момант адзіны прадстаўнічы орган такой шырокай кааліцыі беларусаў і дыаспары і беларусаў Беларусі, які можа прадстаўляць цікаўнасці беларускага народа. Таму што так, мы маем кабінет, мы маем офіс Светланы Ціхановскай, маем антыкрызіснае кіраванне Павла Латушка, але ж гэта ўсё такія структуры кшталту палітычных партый, закрытых, якія маюць лідара, якія маюць свае паўнамоцтвы і кірункі. А народнага органа мы, на жаль, не маем. І калі згубіць магчымасць стварыць гэты орган, які будзе працягваць традыцыі, магчыма, каардынацыйнай рады першага склікання, не зважаць на дыскрэдытацыю сваіх паўнамоцтваў каардынацыйнай рады другого склікання. Я кажу, як таксама былы дэпутат, дэлегат рады другого склікання, каб гэтай традыцыі 1 марша 16 жніўня, які адбыўся ў Менску ў 2020 годзе, каб гэта все працягвалася, трэба, каб быў такі выбарны орган. Мы разумеем, што зараз праблема з галасаваннем. Мы разумеем, што людзі запужаны, баяцца наступству, баяцца удзелу, але ж нават малая колькасць беларусаў даст паўнамоцтвы гэтаму органу прадстаўляць шырокі спектр пытанняў беларускага грамадства. Ну, вы уже адказалі на маё і другое пытанне. Калі яшчэ хочаце штосьці дадаць, чаму беларусам патрэбна галасаваць? Ну, паказаць, што ўсё ж такі грамадская думка існуе. Глядзіце, што робіць прапаганда, што робіць лукашысцкі рэжым. Ён паказвае, што з 2020 года нічога не засталося, што як бы вось все стабільна, зноў вярнуўся давер да так званага прэзідэнта. А гэта ж неправда. Мы ведаем, што все гэта гвалтоўнымі метадамі, катаваннямі, арыштамі. Гэта сітуацыя проста сцішана, як у нас кажуць, закатана ў асфальт. Вось. І калі людзі пакажуць, што яны все ж таки актыўнейш прагаласуюць, не гледзячы на гэта все тэрарыстычныя пагрозы пра адыманне маёмасці, пра пагрозы сваякам. Вось, не гледзячы на гэта, беларусы все ж таки пакажуць сваю волю, мы пабачым голас беларускага народа і міжнародная супольнасць, нашы з краіны суседзі, якія дапамагаюць нам, пабачыць, што Беларусь жыве. Пра што было шмат здзіўлення ў суседзяў, літоўцаў, палякаў у 2020 годзе, калі выйшлі тысячы беларусаў, і нават літоўцы казалі, мы думалі, што у вас уже ўсё знішчана, а вы ёсць як нацыя. Вось для гэтага трэба паказаць, што мы ёсць народ, мы ёсць нацыя і мы існуем. І трэцяе пытанне, чаму вы вырашылі стварыць свой блок і ісці ў раду? Шмат такіх пытанняў, актуальнасць якіх мы проста адчуваем сэрцам. Я весь час пра гэта кажу, што ёсць бегучы палітычны момант, ёсць адчуванне часу. Беларусы, на жаль, і не толькі в цяперашнім перыядзе, гэта і такія хібы былі ў 18 годзе, калі была створана БНР, якія былі абумоўлены слабымі матэрыяльнымі рэсурсамі, палітычнай сітуацыі такой, ну, шмат складнікаў. Но часам мы канстатуем пасля гісторыкі, што ў ты перыяд беларусы былі спознены ў вырашэнні сваіх пытанняў. І на дадзены момант мы таксама, я адчуваю, што вось гэта палітычная актыўнасць, я даўно палітычна актыўна ў гэтым. Я бачу, што ўжо час не размоваў пра чарговыя, нават пра гэтую раду я скажу, ужо час не такіх дзеянняў, каб ствараць палітычны орган, а ўжо час ствараць вайсковую сілу. Вось, і мы адчуваем гэту патрэбу, таму блок нас называецца «Воля». Адным з прыярытэтаў да стварэння беларускага вызвольнага армія, войска. Вось, і а дзеля таго, каб гучна пра гэта казаць, нам патрэбна палітычнае прадстаўніцтва. Вось мы ідзем каардынацыйнай рады, каб проста прадстаўляць, агучваць патрэбы, якія мы лічым ёсць на галоўнейшымі патрэбамі часу. Дзякуй і поспехаў. Дзякуй вам, жыве Беларусь. Жыве вечна. Добрый день, меня зовут Александр Наукович, блог «Вольная Беларусь». Незалежная, пробачьте, незалежная Беларусь. Першае пытанне. Для чаго патрэбна каардынацыйная рада? Слухайте, мне складана адказаць на гэтае пытанне. Я сюды іду менавіта дзеля таго, каб разабрацца. Я сюды іду, каб сваім прыкладам паказаць, што у беларусаў ёсць выбары. І мы разам паглядзім, наколькі будуць шчырыя выбары тут, але я ведаю, што ў Беларусі выбара не мае. Там на пасаду проста прызначаюць. А вось тут хочацца разабрацца і паглядзець, наколькі
наколькі мы вартыя маць такі орган. А вось чым ён будзе займацца, прабачце, з цягам часу я даведаюсь. Другое пытанне. Чаму беларусам патрэбна галасаваць за тых людзей, которые ідуць у Раду? А я не можу адказаць за іх, чаму патрэбна. Я магу толькі запрапанаваць усё ж таку ісці на выбары дзеля таго, каб паказаць, што мы вартыя выбара. Ну, а вось хто там, як за каго, мне складана сказаць. І трэцяе пытанне, ну, вы амаль ужо адказалі на яго. Менавіта вы, чаму вы ідзеце ў Раду? Можа, яшчэ ёсць нейкі варыянт адказу? Ну, глядзіце, за 4 гады існавання Коордынацыйнай рады я не пабачыў, што тут щось моцнае вырашылось, нешта такое кардынальнае. Хочацца, ну, па-першае, разабрацца, у якім накірунку ўсё ж таку мы будзем працаваць, і я гатовы рабіць гэтую працу, вось, калі разберусь, і я бы хацеў, вось, каб праз месяц-два ўжо нейкія вынікі пачалі з'яўляцца ў гэтай Коордынацыйнай радзе. Вялікі дзякуй і поспехаў. Дякую. Я Александра Ханевич, хіба наймалодшая, хто тут есть. На Ютубе і в Інстаграм, і ў Тіктоку, і в Фейсбуку. Дзякуй. Першае пытанне такое. Для чаго, на ваш погляд, патрэбна Коордынацыйная рада? Ну, я уже другі раз сустракаюся была першы раз з Павлом Латушкам со своей, так скажем, рухом до свободы. Я приехала, каб паглядзець, пазнаёміцца і бачыць, чым мы можам что-то зрабіць. Бо не вельмі я упэўнена, але як-то трохи у мяне дух падымаецца. Ну, не можа так быць. А як мы будзем сядзець і маўчаць, то будзе яшчэ горш. Найстрашней то тое, што палітвязні. Мне вельмі балюча гэта. Я толькі 15 гадзін пасидзела ў гарадзенскай цюрме, то тады не збівалі, не першы дзень то было, то яшчэ не білі. І мне страшна падумаць, што робіцца з тым жа Северынцам, з тым Ціхановскім, з Таткевічам. Мне страшна. Чаму беларусы, которые выехали, которые в Беларуси, павінны прыняць удзел у гэтым галасаванні і аддаць свой голас за тых людзей, которые ідуць у Раду? Пад ляжачы камень, як кажуць, вада не цячэ. І што-то трэба рабіць. Я разумею, што тыя, хто ў краіне, то яны не могуць не высказацца так, як мы. Нічого, то павінна мы рабіць што-то. І людзі вельмі разумныя тут есть, якія могуць да якой-то супольнасці замежнай звярнуцца, каб што-то дапамаглі. Я ў сваём веке не за вельмі разумею яшчэ, але буду змагацца як магу. Мне ўжо губляць няма чаго. Што магла, згубіла. Дзякуй вялікі. І поспех.